Версии звужаются. Новые детали зникнення оппозиционера и былого чиновника администрации президента Анатоля Котова. Чым гэты выпадак адрозніваецца ад знікнення Анжелікі Мельніковай, кого Лукашенко загадзя прызначыў вінаватым за магчымы бульбяны крызіс, як міністр Кубракоў у Пакістане рабочыя кадры вербаваў. Цягам бліжэйшай гадзіны самыя важныя падзеі чацвярга. Я, Олесь Залеўскі, вітаю гаспадарства. І, калі вам бяспечна, прашу паставіць лайк гэтаму відэа, каб болей людзей пабачылі навіны па-беларуску і без цэнзуры. Пачынаем выданне з апошніх звестак аб знікненні чальца фонду спартовай салідарнасці Анатоля Котова, з якім прапала сувязь пасля ягонага прыбыцця ў Турцыю. Паводле інфармагенцтва ІХА, ён прыляцеў у Стамбул з Варшавы 21 жніўня і ў той жа дзень пакінуў Турэччыну праз марскі памежны пераход Трабзон, што ў Чорным моры. Вестак ад Анатоля Котова не было цягам тыдня. На сувязь з роднымі ён апошні раз выходзіў у мінулы чацвер а 21:30 польскага часу. Котаў – былы генеральны сакратар Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі і былы працаўнік адміністрацыі прэзідэнта. Пасля пратэстаў 2020-го ён з'ехаў у Польшчу, дзе займаўся актыўнай дзейнасцю. Апошнім часам Котам кіраваў міжнародным дэпартаментам беларускага фонду спартовай салідарнасці. Чым гэтае знікненне адрозніваецца ад выпадку Анжелікі Мельнікавай, сувязі з якой калегі таксама не маюць амаль паўгода, абмяркуем у студыі Белсат з юрыстам Алесем Міхалевічам літаральна праз 20 хвілінаў. І да іншых тэмаў чарговае шоу ад Лукашэнкі. Гэтым разам публічны разнос быў учынены яшчэ па веснавой нагодзе – дэфіцыту бульбы. Падчас візіту на Магілёўшчыну кіраўнік краіны паглядзеў палі, пакаштаваў прадукты і ўжо загадзя прызначыў вінаватых на выпадак, калі крызіс з агароднінай паўтарыцца. А ён паўтарыцца? Глядзім наступны сюжет. Как вы видите, сейчас мы не ошиблись, что картошку посеяли? Нет. Лукашенко ўзяўся правяраць бульбу. У кіраўскім раёне Магілёўшчыны ён наведаў вядомую з савецкіх часоў гаспадарку світанак. Зазірнуў у сховішчы, пагаварыў на камеру з кіраўнікамі ды чыноўнікамі, правёў нараду пра бульбаводства. Гэта хождение по полях, гэтыя самыя нарады і ўсё астатняе, гэта ўсё не мае ўплыву на сапраўдны ўражай бульбы. Гэта ўсё трэба было рабіць дзесьці ў сакавіку, у красавіку, а зараз гэта такія рытуальныя такія хождения, якія для мяне нагадваюць, ведаеце, такія, калі з іконамі нехта ходзіць па полях, каб дасць дождж. Тэма бульбы сёлета надзвычай актуальная. На адсутнасць або кепскую якасць гэтага караняплоду ў крамах беларусы ў садсетках скардзіліся з зімы. Тады Лукашенко заяўляў, што бульбу прадалі ў Расею, але гэта зняпраўджваў расейскі бок. Міністэрства гандлю вінаваціла пастаўнікоў, а Міністэрства сельскай гаспадаркі казала пра павелічэнне попыту. Цяпер тлумачэнне іншае. Оказывается, там дело не в картофеле было, а в чьих-то головах, которые сегодня в тюрьме сидят. І, канешне, прычынай усяго гэтага было дзяржаўнае рэгуляванне коштаў. Ні ў якім разе ніякія фермеры не прадалі гэтую бульбу ў Расію. Гэта была такая дзяржаўная хлусня, а тое, што адбылося сапраўды, гэта фермеры і дзяржаўныя, нават дзяржаўныя гаспадаркі скарацілі пасеўныя плошчы пад бульбу, таму што што гэта была работа ў страты. І таму адбыўся не ўраджай, таму адбыўся дэфіцыт бульбы. Урад Турчына ўвесну адмяніў дзяржаўнае рэгуляванне коштаў. Знялі таксама забарону на імпарт сельскагаспадарчай прадукцыі з так званых недружалюбных краінаў. Павялічылі плошчы пад бульбу ды гародніну. Хорошо. Падчас сённяшняй нарады Лукашенко паабяцаў, цытата, «сумныя наступствы» кіраўнікам гандлёвых сетак за адсутнасць якаснай даступнай бульбы. Акадэміі навук загадаў вывесці ўстойлівыя да хваробаў гатункі, а лішкі ўраджаю параіў перапрацаваць у сухія харчы, чыпсы, крахмал, пюрэ. Але ці дастаткова зробленых захадаў, каб бульбы хапіла да наступнага ўраджаю? По-настоящему классика. Ты произвел, сохранил, привез торговлю, торговля у тебя взяла, продает. Ну, пока у нас так не везде получается. Немножко еще надо подключать торговлю за сохранность. Менавіта захоўванне ўраджаю – одна з вялікіх праблемаў нашай сельскай гаспадаркі. В Беларуси я видел только одно нормальное картофелехранилище. Крестьянско-фермерское хозяйство Сула, в котором, действительно, есть хранилище по западным образцам сделано, и которые могут сохранить картофель от уборки до нового урожая. В колхозах такого нету.
Первое, что самое главное, это надо инвестировать много денег туда. Сярод іншых праблемаў, што моцна перашкаджаюць галіне развівацца, адсутнасць уласнасці на зямлю ды каманднае кіраванне гаспадаркамі. І, як бы не адпрэчвалі ўлады, уплываюць таксама заходнія санкцыі, кажа эксперт. Лучшие сорта, которые могут храниться нормально, могут давать хороший урожай, устойчивый к болезням, это все импортное. До 2020 года у нас импорт картофеля, был очень большой импорт картофеля. А что сюда входило? Сюда в первую очередь входили семена картофеля. Это суперэлиту, которую мы там потом выращивали. Што ж да пытання, ці хопіць бульбы сёлета, зразумець гэта можна будзе не раней за лістапад, калі збяруць увесь ураджай, кажуць адмыслоўцы. Паводле чыноўнікаў, у краіне бульбу вырошчваюць 268 гаспадарак. Ірына Дарафійчук, Белсад. Пасля рэзанансу ў грамадстве адносна ідэі Лукашэнкі пра 150 тысяч пакістанцаў, дзяржаўная прапаганда спачатку пераконвала, якая карысць ад мігрантаў і што іх будуць жорстка кантраляваць, а пасля забылася на гэтую тэму. Мігрантаў перадумалі прывозіць. Пасля візіту міністра Кубракова ў Пакістан выглядае на тое, што не перадумалі. Мігранты прыбудуць, але зробяць гэта ціха. У тэме разбіраўся Антон Бяздольны. Міністр унутраных спраў Іван Кубракоў працягвае візіт у Пакістан. Сёння ён сустрэўся з прэм'ер-міністрам краіны Шахбазам Шарыфам. Напярэдадні беларускі міністр спаткаўся з мясцовым калегам, з якім фармальна абмеркаваў супрацу і барацьбу з наркотыкамі. Але, як піша прэс-служба пакістанскага міністра ўнутраных спраў, закранулі і тэму мігрантаў у Беларусі. Мы прыкладзем усе намаганні, каб пасля уважлівага правярання найлепшыя кадры былі скіраваныя ў Беларусь. Адметна, што прэс-служба Кубракова працоўных мігрантаў у сваіх публікацыях не згадала. Пры гэтым паведаміла пра сустрэчу з міністрам у справах пакістанцаў за мяжою. Тэму размовы ўказалі без канкрэтыкі, перспектывы развіцця двухбаковых адносінаў. У Пакістане праблемы эканамічныя і высокі ўзровень беспрацоўя. Таму ім хочацца распіхаць вось гэтых людзей, хай яны працуюць у іншых месцах і прывозяць да хаты валюту. Дарэчы, за гэта пакістанскі ўрад вельмі моцна крытыкуецца на радзіме. Таксама падчас візіту беларускага міністра бакі падпісалі пратакол аб рэалізацыі дамовы аб экстрадыцыі, а Кубракоў наведаў нацыянальнае кіраўніцтва базаў звестак, якое адказвае за ідэнтыфікацыю грамадзянаў Пакістану. Там беларускім сілавікам паказалі ўзоры пакістанскіх біяметрычных дакументаў. То есть им нужны какие-то верифицированные данные тех граждан, которые будут прибывать. Им нужны какие-то, скажем так, более глубокие данные, нежели чем те, которые указываются в различного рода анкетах при открытии там визы и во время приезда. Поэтому этот визит мог быть связан в том числе и с этим. Упершыню пра пакістанскіх мігрантаў згадаў Лукашенка ў красавіку падчас сустрэчы з прэм'ер-міністрам Пакістану. Гаворка ішла пра 100-150 тысячаў работнікаў з гэтай краіны. Навіна выклікала незадаволенасць беларусаў. Прапаганда спачатку актыўна супакойвала насельніцтва, цяпер жа дзяржаўныя СМІ гэтую тэму ігнаруюць. Беларусь і ў першую чаргу лукашысцкі рэжым, ён абсалютна не гатовы да прыняцця такой колькасці мігрантаў, а тым больш мігрантаў з іншай культурай, з іншай рэлігіяй. Адметна, што ў тык-току можна знайсці дзесяткі ролікаў з рэкламаю працоўных і студэнцкіх візаў у Беларусі. У каментарах дастаткова пытанняў пра кошты і умовы, аднак пакуль інфармацыя аб прыездзе якой-небудзь значнай колькасці пакістанцаў у нашу краіну не было. Антон Бяздольны, Белсад. Тым часам урад Лукашэнкі пакінуў у сіле гандлёвыя абмежаванні ў дачыненні Літвы. Згодна з пастановай Савета міністраў, забарона на ўвоз шэрагу літоўскіх тавараў для рэалізацыі падоўжаная да красавіка наступнага года. Дакумент афіцыйна апублікаваны на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале і ўжо набыў моц. Пад эмбарга застаюцца алкагольныя і безалкагольныя напоі, аўтазапчасткі, апоны, адзенне секонд-хенд ды іншыя тавары. Забарона не распаўсюджваецца на асабістыя пакупкі і транзітны груз. Улады Беларусі тлумачаць такое рашэнне, цытата, неабходнасцю абароны нацыянальных інтарэсаў і адказам на недружалюбныя дзеянні Літвы, канец цытаты. Харчовая эмбарга афіцыйны Менск увёў яшчэ ў 2022 годзе ў адказ на заходнія санкцыі. Расійскія беспілотнікі над Гомельскай вобласцю. Паводле выдання «Флагшток», учора позна ўвечары іх заўважылі над Рэчыцай і Мазыром. У паветра падымаўся беларускі знішчальнік. Паводле ж украінскага маніторынгавага каналу «Э-Радар», уначы над Брагінскім раёнам і Гомлем маглі пралятаць і расійскія ракеты.
Менавіта гэтаю ноччу Расія атакавала ўкраіну у тым ліку балістычнымі ракетамі «Іскандер-М», запушчанымі з Бранскай вобласці. Шмат ахвяраў і разбурэнняў. Владислав Корсак працягне. Масаваная ракетна-дронавая атака расейцаў на Кіеў трывала гэтай ноччу амаль 9 гадзінаў. На момант стварэння гэтага сюжэту вядома пра 18 загінулых, сярод іх 4 дзетак. Паўсотні асобаў параненыя. Я думаю про те, що Росія вже не перше зруйнувала мій будинок. Тому що я спочатку виїхала з Донецька, потім з Харкова і тепер звідси. З другої волни вже вилетіли повністю з дверью і вибіжали от зараз на вулиці. У Дарніцкім раёне украінскай сталіцы расійскія ракеты трапілі наўпрост у жылы дом. Пад'езд 5павярховіку абрынуўся. Ратавальнікі дастаюць людзей з-пад завалаў, ёсць зніклыя без звестак. Агулам у Киеве у выніку расійскай атакі пацярпела каля сотні аб'ектаў, у тым ліку офіс прадстаўніцтва Еўразвязу. Старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен выступіла з экстраннаю заяваю. Вось чаму мы працягваем максімальна ціснуць на Расію. Неўзабаве мы прэзентуем наш 19-й пакет жорсткіх санкцыяў. І паралельна мы прасоўваем працу з расійскімі замарожанымі актывамі, каб зрабіць свой унёсак у абарону і аднаўленне ўкраіны. Мы забяспечваем моцнае непахіснае падтрыманне ўкраіне, нашаму суседу, партнёру, сябру і нашаму будучаму чальцу. Усяго гэтую ноччу Расія абстраляла ўкраіну амаль 600 дронамі і 30 ракетамі. Большасць з іх удалося збіць, акрамя Кіева пацярпела таксама Вінніцкая вобласць. У выніку удару па энергетычных аб'ектах амаль 60 000 жыхароў засталіся без святла. На крывавы абстрэл адрэагаваў і прэзідэнт Украіны. Ён адзначыў, што замест мірных перамоваў Расія абірае балістыку і карыстаецца тым, што свет заплюшчвае вочы на забітых дзяцей, ды шукае апраўданняў для Пуціна. Разбомбили с КНПЗ, знатно хлопало, с 4 часов до 6 без остановок. Украіна ж працягвае паспяхова біць па расійскай нафтавай інфраструктуры. У выніку начных удараў пацярпелі НПЗ ў Краснодарскім краі і Самары. У гэтую пятніцу украінская дэлегацыя сустрэнецца з прадстаўнікамі адміністрацыі Дональда Трампа. Паводле Владзіміра Зеленскага, у перамовах возьмуць удзел тыя, хто працуе над вайсковым, палітычным і эканамічным складнікамі гарантыяў бяспекі для ўкраіны. Мэта максімальна паскорыць працэс урэгулявання і паказаць Расіі магчымыя цяжкія наступствы ў выпадку працягу вайны. Владислав Корсак, Белсат. І ў працяг тэмы тысячы украінцаў, параненых вайскоўцаў або цяжкахворых цывільных працягваюць знаходзіць дапамогу ў краінах Еўропы. У польскай Ясёнцы працуе медычны эвакуацыйны хаб, куды прыбываюць пацыенты з украінскіх шпіталяў. Адсюль іх накіроўваюць у клінікі Нямецчыны, Францыі, Нарвегіі ды іншых дзяржаваў. Нашыя калегі з каналу Слава ТВ наведалі гэты транзітны цэнтр. На тэрыторыю Медэвак-хабу ў польскай Ясёнцы заязджае эвакуацыйны аўтобус «Вікторыя» і 3 машыны хуткай дапамогі. У іх 14 пацыентаў, амаль усе вайскоўцы. Іх прывезлі з львоўскіх шпіталяў. Сярэдняй цяжкасці пацыенты, не вельмі цяжкія, усе стабільныя. 47-гадовы Александр з Адэскай вобласці. Мабілізаваны будаўнік атрымаў раненні 3 месяцы таму на Данеччыне. Мужчына просіць гаварыць гучна, таму што амаль страціў слых. Мінамёт 120 пачаў крыць, ды і так здарылася. Міна выбуховая, асколачная. Нага, рукі былі, левы бок моцна пацярпеў. Лекары змагаліся, дзякуй Богу, зрабілі ўсё магчымае і немагчымае. Дзякую ім. Александру прапанавалі працягнуць лячэнне ў Нямецчыне. Транзітны пункт для пацыентаў Медэвак-хаб у Ясёнцы працуе ў рамках еўрапейскага механізму грамадзянскай абароны ўжо 3 гады. За гэты час тут прынялі і адправілі на далейшае лячэнне за мяжу прыкладна 5000 украінцаў. Эвакуацыйныя аўтобусы прыбываюць сюды двойчы на тыдзень. Прыкладна 60% пацыентаў гэта ваеннае раненне, прыкладна 30% анкахворыя. Апошнім часам таксама расце колькасць пацыентаў з сур'ёзнымі апёкамі, нават і да 70% цела. Часта гэта пажарнікі, якія ўдзельнічаюць у ліквідацыі пажараў.
Украінцаў на лячэнне прымаюць дзяржаву Еўразвязу, а таксама Нарвегія, Турэччына і Малдова. У хабе побліж працуюць польскія і украінскія медыкі. Матэуша Стаяновіча паўнамаштабная вайна заспела ва Ўкраіне. Гэта трэцяя моя ваенная місія як медычнага ратаўніка. Я быў у Афганістане. 2 гады жыў і працаваў ва Ўкраіне. У ваколіцах Северска-Донецку, Краматорску. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Матэуша і ягоных калегаў з розных краінаў эвакуявалі праз Малдову. Пасля кароткага адпачынку медычны ратаўнік пачаў працаваць у транзітным пункце для пацыентаў з Украіны. Кажа, што кожны раз яго ўражвае нязломнасць украінцаў. Памятаю, была пацыентка пасля ракетнай атакі. Яна мела шматлікія пераломы, яшчэ і ўнутраны крывацёк. Мяне расчуліла тое, што нягледзячы на свой стан, яна ўвесь час пыталася пра сваю сястру і маму, якія засталіся ва Ўкраіне і таксама чакалі эвакуацыі. Гэтую ноч пацыенты з Украіны правядуць у польскім хабе, а ўжо раніцай эвакуацыйным медычным самалётам іх адправяць у нямецкія шпіталі. Наталка Валасацкая, Пшемыслаў Белінскі, Андрей Сульжыц, Белсат. Сёння журналісту Дмітрыю Завадскаму магло б споўніцца 53 гады. Ён не быў палітыкам ці бізнесоўцам, але ягоная трагічная гісторыя падобная да лёсу Юрыя Захаранкі, Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага. Усе яны зніклі напрыканцы 90-х, у пачатку нулявых, і з таго часу няма адказу на пытанне, што сталася з гэтымі асобамі. Завадскі працаваў на дзяржаўным тэлебачанні, уваходзіў у аператарскі пул Лукашэнкі, але пасля пачаў займацца незалежнай журналістыкай. Ён здымаў рэпартажы пра сітуацыю на мяжы і разам з Паўлом Шараметаў стварыў фільм «Чачэнскі дзённік». У 2002 годзе прайшоў суд у справе аб знікненні Завадскага, але ніводзін з 4 абвінавачаных, сярод якіх афіцэры спецпадраздзялення МУС «Алмаз», віны не прызнаў. У 2023 годзе Дмітрыя Завадскага афіцыйна прызналі памерлым, аднак ягонае цела дагэтуль не знойдзена. Ініцыятыва «Белпол» апублікавала новае расследаванне, у якім сцвярджае, Беларусь зрабілася ключавым звяном у схеме абыходу санкцыяў, накладзеных на расійскія алмазы. Як Беларусь дапамагае Расіі з эканамічнымі махінацыямі, пабачым у наступным матэрыяле. Расійскія алмазы трапілі пад заходнія санкцыі ў канцы 2023 года. Спачатку забарона закранула продаж расійскай сыравіны, пазней апрацаваных камянёў і нават ювелірных вырабаў. Але ўжо ў 2024 годзе рэжымы ў Беларусі і Расіі стварылі шлях абыходу заходніх абмежаванняў. Они просто создают фирмы прокладки, после чего начинают наполнять свой военный бюджет за счет обхода санкций. В данном случае Белпол считает, что необходимо вводить секторальные санкции на банковскую сферу для того, чтобы предотвратить возможные варианты обхода санкций в будущем. Перамяшчае алмазы і наяўныя грошы з Расіі кампанія «Авалон Техсервіс», зарэгістраваная ў Менску. Дастаўляе груз у нашу краіну беларускі дзяржаўны аператар РУП «Спецыяльная сувязь». Далей алмазы, ачышчаны ад санкцыяў праз беларускія кампаніі, ідуць не толькі назад у Расію, але і ў Арабскія Эміраты, Індыю, Турцыю, Кітай, а таксама на ўнутраны беларускі рынак. Часам прадукцыя проста перамаркіроўваецца як зроблена ў Беларусі, і гэтак отрымливая легальный статус. Беларусь, в свою очередь, зарабатывает деньги на том, что она является как посредником как таковым в этих схемах, и она собирает свой, можно так сказать, процент комиссионные, что примерно эквивалентно сотням, если не паре сотен миллионов долларов США в год. У выніку паводле расследавання усе застаюцца задаволеныя. Расія прадае сваю сыравіну, Беларусь атрымлівае грошы і рынак, а міжнародныя санкцыі фармальна не парушаюцца. Цалкам расследавання глядзіце на YouTube-канале Белполу. Цюкі з саломаю, аказваецца, могуць прыдацца не толькі да дажынак. Беларускія аграры свае крэатыўныя саламяныя інсталяцыі прысвячаюць 80-годдзю перамогі. У ранейшыя гады крэатыўнасці на гэтую тэму заўважана не было. Цяпер жа на яе звяртае ўвагу тэлеграм-канал «Беларусі з МКАДам». Давайце паглядзім разам, што выйшла, без каментара.
У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзём разам з Віталем Бабіным. Добрый вечер. Новые подробности изникнения политика Анатоля Котова подают турецкие журналисты. Где он зараз и что с ним? Обмеркуем у студии Белсат неўзабаве. А пакуль агляд наших публикаций з интернет-сторонки запрашаю на Белсат онлайн. У Беларусі ўжо трэці год існуе так званае спецыяльнае вядзенне працэдура завочных судоў, калі справы разглядаюцца без удзелу абвінавачаных. На практыцы гэты механізм стаўся зброяй супраць палітычных апанентаў. Ганна Калтыгіна вывучыла даклад Міжнароднага камітэту расследавання катавання ў Беларусі і ў сваім матэрыяле спынілася на самым важным. Спіс артыкулаў, паводле якіх ужываецца спецвядзенне, ахоплівае больш за 40 злачынстваў. Але ў большасці выпадкаў гэта палітычныя працэсы супраць журналістаў, праваабаронцаў, апазіцыйных палітыкаў і актывістаў. Як адзначаюць аўтары дакладу, спецвядзенне – гэта такая спецыфічная інавацыя беларускага заканадаўства, у рамках якой вырашылі заснаваць спецыяльныя, спачатку следчыя, потым і судовыя працэдуры для тых, хто знаходзіцца па-за межамі дасяжнасці беларускай так званай праваахоўнай сістэмы з мэтай палітычна матываванага пераследу і вынясення юрыдычных рашэнняў. Фармальна абаронцы прысутнічаюць на судзе, але прызначаныя дзяржавай адвакаты не кантактуюць са сваімі падабароннымі. Доступ да матэрыялаў справы амаль немагчымы, а браць удзел праз відэасувязь не дазваляюць. Апеляцыі фактычна не працуюць. Падрабязнасці шукайце на нашым сайце ў матэрыяле «Суд без права на абарону». У Беларусі школа ўсё больш мілітарызуецца, у ёй ўсё больш ідэалогіі, школьнікі ў старэйшых класах мусяць праходзіць абавязковыя палявыя зборы, 10 дзён з тактычнымі і стралявымі заняткамі, стральбой і навучаннем першай дапамозе. У раскладзе нават факультатывы ў справе кіравання дронамі і курсы так званага патрыятызму. Чаму ж вучаць дзяцей у іншых краінах, прааналізавала наша калега Ганна Ганчар. У еўрапейскіх краінах зусім іншыя акцэнты навучання. У Польшчы вучні замест вайсковых практыкаванняў вывучаюць здаровы лад жыцця, псіхічнае здароўе, этыку, талерантнасць і нават асновы сямейных стасункаў. У грузінскіх школах дзяцей з першага класу вучаць шахматам і танцам. У Іспаніі школьнікі даследуюць эмоцыі і вучацца жыць з імі ў грамадстве. Беларускія школы за мяжою таксама прапануюць альтэрнатыву. У Батумі дзеці штодня танчаць беларускія і грузінскія танцы, вывучаюць кулінарыю, міфалогію ды і іншыя. Нетыповыя і цікавыя прадметы можна сустрэць у школах розных еўрапейскіх краінаў. Падрабязнасці на старонцы belsat.eu. На перамовах з Дональдом Трампам на лясцы Владзімір Пуцін запатрабаваў таго, чаго не здолеў дамагчыся вайною – поўнага кантролю Расіі над Донбасам. Обмен Масква абяцае замарозіць фронт. Гісторык Александр Фрыдман у размове з Белсатам адзначыў, расійскіх патрабаванняў наконт Донбасу нельга разглядаць як фінальнай мэты Крамля. Падрабязнасці чытайце на нашай старонцы ў матэрыяле пад назвай «Украіна не кропка, а шматкроп'е». Для Украіны гэта не проста тэрыторыя, а пояс крэпасцяў, сістэма умацаваных гарадоў, якія з 2014 года стрымліваюць расійскі наступ. Здача Донбасу адкрыла бы шлях да іншых буйных гарадоў. Уладзімір Зеленскі папярэджвае, што гэта не мір, а плацдарм для новай вайны. Калі сёння мы сыдзем з Донбасу ад нашых умацаванняў, з нашай мясцовасці, з вышынь, якія мы кантралюем, мы фактычна адкрыем плацдарм для падрыхтоўкі расійскага наступу. Праз некалькі гадоў у Пуціна будзе адкрыты шлях да Запорожскай і Днепрапетроўскай вобласцяў. І не толькі да іх, таксама і да Харкова. Гісторыкі праводзяць паралелі з Судэцкаю вобласцю ў 1938 годзе, калі Захад прымусіў Чэхаславаччыну саступіць яе Гітлеру. А гэта не спыніла агрэсіі, а прывяло да катастрофы. Падрабязнасці на нашай старонцы. 70 гадоў таму выйшла першае выданне кнігі рэкордаў Гіннеса. За гэты час беларусы неаднойчы здзіўлялі свет сваімі дасягненнямі, спартовымі, тэхнічнымі і нават вельмі незвычайнымі. Мае калегі са старонкі belsat.eu паглядзелі, якія беларускія рэкорды трапілі ў легендарную кнігу.
Сярод найлепшых легенда сусветнай гімнастыкі Віталь Шчэрба. У 90-е гады ён заваяваў 23 медалі чэмпіянатаў свету, і гэты вынік сярод мужчынаў застаецца непераўзыдзеным і сёння. А ёсць творчыя і крэатыўныя рэкорды. Магілёвец Александр Бендзікаў пабудаваў вежу з больш як 20 тысячаў запалак на бутэльцы, а менскі спартовец Максім Труханавец зрабіў 305 выхадаў сілы на кольцах за гадзіну. Кар'ерны самазвал БелАЗ 75710 прызналі самым вялікім і цяжкім у свеце, здольным перавезці адным рэйсам больш за 450 тоннаў грузу. Падрабязнасці пра беларускія рэкорды шукайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Як Лукашенко будзе кіраваць працэсам выкарыстання айчыннай бульбы ў рэстаранах Макбай? Хто канкрэтна і колькі пакістанцаў прыедуць у Беларусь на працу ў бліжэйшы час? Пра гэта ды не толькі ў размове з Александром Кнуровічам ужо неўзабаве запрашаю ў студыю Белсат. Спадарства, глядзіць студыю Белсат, жывы эфір, Віталь Бабін і Алесь Залеўскі. Яшчэ раз вітаем шановнае спадарства. Ну і спадарства, як і абяцалі, паразмаўляем сёння пра эканоміку, а дакладней пра бульбу, бо Александр Лукашенко ў чарговы раз за яе узяўся, і падчас працоўнай паездкі ў Магілёўскую вобласць ён даручыў чыноўнікам забяспечыць гандлёвыя сеткі айчыннаю бульбай, папярэдзіў іх пра сумныя наступствы, калі на паліцах крамаў не будзе якаснай і даступнай прадукцыі. Не хацелася б кіраваць аўтарытарна, па-дыктатарску, але пакуль не выходзіць. Пажаліўся Александр Лукашенко падчас працоўнай паездкі ў Магілёўскую вобласць. Там самаабвешчаны кіраўнік Беларусі разбіраўся з сельскую гаспадаркаю, перадусім з бульбаю. Я вам советовал посеять картофель, потому что, не знаю, как вы видите сейчас, мы не ошиблись, что картошку посеяли? Нет. Семена предлагали продать весной. Вы что, с ума сошли? Ну, потерпим уже, если там, оказывается, там дело не в картофеле было, а в чьих-то головах, которые сегодня в тюрьме сидят. Паводле Лукашэнкі сёлета чакаецца дастатковы ўраджай бульбы і трэба падрыхтаваць сховішча, каб яна захавалася да вясны. Ён таксама заклікаў, цытата, не дапусціць паўтарэння вясновай сітуацыі, калі беларусы масава скардзіліся на дэфіцыт бульбы. Лукашенко даручыў чыноўнікам наладзіць цесныя сувязі з гандлёвымі сеткамі і сачыць, каб паліцы не пуставалі. Ну так надо смотреть, чтобы не торговые сети вами управляли, а вы ими управляли. Вот пусть в поле выращивают и помогают. Цяпер Лукашенко запэўнівае, бульбы будзе ўдосталь і для беларусаў, і для экспарту, а сваёй прэс-сакратарцы ён паставіў задачу, якая хіба што не ўваходзіць у ейныя працоўныя абавязкі. Эйсмент, чтобы в Макбае с 1 октября не было ни одного импортного куска картошки. Уже в конце августа не будет. И котлет тоже. Сёлета ў весну ўлады Беларусі доўгі час адмаўлялі праблему з бульбаю. Хоць сам Лукашенко і прызнаваў, яе ў краіне не хапае. Прычынай узурпатар тады назваў продаж ураджаю ў Расею. Аднак у самой Расеі сцвярджалі іншае. Маўляў, дэфіцыт у Беларусі быў вынікам слабога ураджаю 2024 года. Сёння Лукашенко прыгразіў чыноўнікам сур'ёзнымі наступствамі, калі такая сітуацыя паўторыцца. З намі на сувязі Александр Кнурович, бізнесовец, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Спадар Александр, вітаем вас. Дзякуем, што долучыліся да нашага эфіру. Ну, Добрый вечер всім глядачам. Нібыта ж, в прынцыпе, ўжо чыноўнікі супакоілі нас усіх з гэтай бульбай, і Александр Лукашенко таксама гэта рабіў. Навошта ён зноў падымае гэтую тэму ў публічнай прасторы? Ну, таму што яму асабіста балюча. Ведаеце, калі б з крамаў беларускіх, з паліцаў беларускіх крамаў прапала авакада, ці прапалі нейкія крэветкі, напрыклад, то не было б такога асабістага адчування паразы, якая зараз ёсць у Лукашэнкі. І, канешне, ён скардзіцца на ўсіх, скардзіцца на чыноўнікаў, скардзіцца на гандлёвыя сеткі, якія прыбралі чамусьці ў палітычных мэтах, прыбралі бульбу, схавалі яе ад беларускага насельніцтва. Але адзіны вінаваты ў дэфіцыце бульбы, гэта, канешне, ён
ён сам падкрэслю яшчэ раз, гэтыя рашэнні, якія былі прыняты восень 2020, напэўна, ўжо другого года, калі было вырашана цэны спыніць, менавіта гэтыя рашэнні зрабілі вырошчванне бульбы стратным, і менавіта таму і сельскія гаспадаркі дзяржаўныя, і фермеры, якія у нас вырашчваюць шмат бульбы. І, канешне, насельніцтва скараціла пасевы гэтай бульбы, і ў выніку мы атрымалі дэфіцыт. Менавіта тое, што наўпрост напісана ў падручніках эканомікі. Калі ты пачынаеш рэгуляваць кошты, ты атрымаеш дэфіцыт. Такі, які быў у Савецкім Саюзе, вось у нас выстреліла менавіта бульбы. Таму для яго гэта асабістая боль, асабістая параза, і не дзіўна, што ён зараз праводзіць вось такія нарады і робіць выгляд, што ўсё добра. Але, канешне, мы павінны казаць аб тым, што ён гэта зрабіў вельмі і вельмі запаздала. Рашэнне, якое было у тым, каб адмяніць, цалкам адмяніць, можна казаць пра гэта, кіраванне коштамі ў частцы бульбы, яно было прынята запозна. Мы ведаем, што яно было прынята толькі з 1 траўня, таму невядома, якая сапраўды колькасць бульбы будзе вырашана, таму што дзяржаўныя установы адрэагавалі тым, што павялічылі колькасць пасеваў на 17%, але мы ведаем, што ўраджай бульбы быў меншы на 30%. Таму зараз вось гэтыя яго танцы на палях не маюць ніякага дачынення да таго, ці будзе бульба беларуская зімой і весной, ці яе не будзе. Мы аб гэтым даведаемся толькі тады, калі пабачым сапраўдныя лічбы ўраджая. Гэта будзе напрыканцы кастрычніка, у пачатку лістапада. Ну і, канешне, я нагадаю, што забарона на вываз бульбы з краіны, а менавіта яна у нас працавала больш за паўгода, яна была введзена толькі ў снежні. Таму мы пабачым, што будзе далей, ці будзе бульба у беларусаў. Смешна аб гэтым казаць, але аб гэтым трэба казаць. Мы аб гэтым зможам упэўнена казаць толькі ў лістападзе ці ў снежні. Ну і, канешне, для таго, каб быў ураджай, замала прыказа Лукашэнкі, і калі б ён жадаў неяк паўплываць, то ён павінен быў пасадзіць у турму самого себя, таму што ён адзіны вінаваты ў тым, што адбылося. Але, напэўна, што будзе садзіць іншых чыноўнікаў, бо зноўку сёння ж прагучалі пагрозы і намёкі пра тое, што справа не ў бульбе, а справа ў галовах, якія цяпер сядзяць у турме. То бок, спадар Александр, калі ў лістападзе, ў снежні ўсё ж такі высветліцца, што бульбы для народу недастаткова, то варта чакаць новых пасадак, толькі ўжо не бульбы. Канешне, гэта беларускі такі спосаб вырашыць праблему, знайсці вінаватага, пасадзіць яго ў турму. Я звярнуў увагу, што звычайна чыноўнікаў садзяць турму вельмі ненадоўга, калі яны атрымліваюць сапраўдны срок, то яны вельмі хутка выходзяць з-за кратаў і зноў садзяцца на нейкія дзяржаўныя пасады. Таму гэты серыял зойдзе, з вялікай верагоднасцю я магу упэўнена казаць аб тым, што ён зойдзе і на другі сезон, але адрозненне будзе у тым, што зараз у нас дазволен імпорт бульбы менавіта з так званых несяброўскіх краін, таму ўсё ж такі паўтора сітуацыі вясны 25-го года, напэўна, не будзе. Але пытанне, па якіх коштах яна будзе. Я звярнуў бы вашу увагу на тое, што зараз свежы ўраджай бульбы ў Беларусі прадаецца па рубль 80, гэта 60 центаў. Ніколі ў Беларусі не было такой дарагой бульбы. У лютым яшчэ пад дзяржаўным гэтым рэгуляваннем у нас бульба павінна была каштаваць што-то каля 1 рублі. Зараз мы бачым, што гэта рубль 80. Гэта азначае, што за полгода кошты выраслі на 40%. Не на імпартную бульбу, а на беларускую бульбу. Таму вельмі цікава глядзець, як разгортваюцца падзеі ў гэтай галіне. Так, не толькі казаў, што вінаватыя чыноўнікі, але і спіхнуў магчымую адказнасць за правал этой кампаніі па ратаванні бульбы на гандлёвыя сеткі. Не першы раз, днямі ўжо таксама абрынаўся на гандлёвыя сеткі. І мы ведаем, што за апошнія цяпер менавіта такое ён рашэнне агучыў па ратаванню бульбы, што гандлёвыя сеткі маюць будаваць гэтыя сховішчы. Увага. Так ён сказаў, гэтым всім чыноўнікам. І я паглядзеў рентабельнасць бульбасховішчаў, з 3-5% гандлёвыя сеткі рентабельнасць некалькі год таму упала да 1% у выніку гэтых всялякіх рэгулявання коштаў. Пры гэтым чыноўнікі маюць кантраляваць гандлёвыя сеткі, каб гэтыя бульбасховішчы існавалі. І чыноўнікі, і фермеры так доказалі.
Дык што цяпер у выніку якое будзе вырашэнне этой справы? Сапраўды гандлёвыя сеткі рынуцца будаваць сховішчы, ну это каласальныя сродкі, это каласальны прамежак часу, нават я гэта ведаю. Вось якое рашэнне будзе у выніку? Ведаеце, есть такой устойлівы выраз аб тым, што 9 жанчын не могуць нарадзіць дзіця за 1 месяц. Мы з вами знаходзімся ўжо амаль у восені, і зразумела, што каб пабудаваць сучаснае бульбасховішча, трэба не 1 год, трэба на гэта патраціць, гэта праектаванне, гэта будаванне і абсталяванне гэтага бульбасховішча. Вялікай ступені замежная, санкцыйная. Это вельмі складаная такая конструкция. Таму, канешне, ніхто не будзе будаваць гэтае бульбасховішча, гэта ўсё, канешне, такі паказаны выступ. Ну і мы разумеем, што тыя рашэнні, якія былі прыняты за апошнія месяцы, аб тым, што сапраўды дзяржаўныя, не дзяржаўныя, а вялікія раздробныя сеткі павінны фінансаваць. Але мы разумеем, што яны павінны фінансаваць за кошт ільготных крэдытаў, які ім даецца, у тым ліку і праз бюджэт, таму што бюджэт будзе кампенсаваць гэтыя адсоткі ільготныя, таму гэта ўсё ляжа на гаманцы звычайных беларусаў. Але ўсё ж такі, я падкрэслю, нельга будаваць бульбасховішча ні за 1 месяц, ні за 3 месяцы, ні за паўгода. Таму вельмі цікава, што будзе адбывацца далей. Гэта, зноў падкрэслю, паказаныя такія выступы для народа. Але калі ў снежні мы пабачым, што зноў няма бульбы, вось не ведаю, каго ён зноў пасадзіць за краты, акрамя самого сябе. Спадар Александр, тым часам ужо ва ўрадзе, а дакладней Міністэрства ўнутраных спраў анансавала пра тое, што тысячы пакістанцаў прыедуць працаваць у Беларусь, і МУС Беларусі з МУСам Пакістану дамовіліся пра гэта, што прыедуць лепшыя з лепшых супрацоўнікаў. Пытанне, тут меркаванне беларусаў абсалютна не важна, і другое, чаму МУС вырашае, хто прыедзе, а не профільнае, напрыклад, Міністэрства эканомікі. Як вы лічыце? Я лічу, што у Пакістане вельмі неадукаванае насельніцтва. Там амаль 30% непісьменных пакістанцаў. І тое, што Лукашенко для беларусаў кажуць аб тым, што прыедуць найлепшыя, то ў гэтых найлепшых ёсць шмат іншых накірункаў, куды яны могуць прыехаць. Яны могуць прыехаць на Украіны, у тыя самыя Эміраты, дзе шмат пакістанцаў працуюць. Яны могуць прыехаць у Еўропу, атрымаць дазвол на працу, атрымліваць у 3-4 разы болей за тое, што ім прапануюць у Беларусі. Таму што мы разумеем, што Беларусі ім не будуць прапанаваць ні $1000, ні $700 у месяц. Таму мне ввогуле, я спадзяюся, што гэта так нереалізуемы праект. Канешне, Лукашенко хлусіць, канешне, хлусяць яго чыноўнікі наконт таго, што прыедуць лучше. І мне вельмі цікава было пабачыць тых самых пакістанцаў на беларускіх камбайнах, не хапае у нас камбайнёраў, у беларускіх вёсках. Ведаеце, беларусы ж не ведаюць, што ў Пакістане дазволена мнагажэнства. Я хацеў бы паглядзець, як у беларускае село прыедзе які-нибудь адукаваны пакістанец з 4 жонамі, з 10 дзіцямі, як да яго там будуць ставіцца. Гэта, канешне, жарт, але менавіта на гэта і так вось штурхае Лукашенко Беларусь. Гэта ўсё выглядае як такі вялікі анекдот, но калі яны падоўжуць ісці па гэтаму шляху упарта, мы, канешне, пабачым не тых пакістанцаў, аб якіх марыць Лукашенко. Хто павінен гэта займацца? Ведаеце, калі ёсць некае прадпрыемства, то яно павінна само вырашаць, які заробак усталёўваць і каго запрашаць ці не запрашаць на працу. Я не веру ўвогуле, што пакістанцы чамусьці прыедуць у Беларусь у такім масавай колькасці. Напэўна, і сам Лукашенко да канца ў гэта не верыць, прынамсі, пакуль няма нейкай канкрэтыкі. Адзінае, што тысячы, дзесяткі тысяч пакістанцаў. Размовы гэтыя вядуцца даўно. Што ж, пабачым, абавязкова будзем сачыць за гэтай тэмай. Вам дзякуй вялікі за гэтую размову. Александр Кнурович, бізнес-совец, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце, быў з намі на відэасувязі. Яшчэ адна тэма, якую закранем сёння ў студыі Белсат. Зніклыя
Палітык Анатоль Котаў 21 жніўня вылецеў са Стамбулу у Трабзон і адтуль пакінуў Турцыю праз марскі памежны пераход рэйсам у 18 гадзін 35 хвілін. Пра гэта паведамляе турэцкае інфармацыйнае агенцтва ІНА, не спасылаючыся на крыніцы гэтай інфармацыі. Прадстаўнік беларускага фонду спартовай салідарнасці знік 21 жніўня. З таго часу ён не выходзіў на сувязь. Кіраўнік фонду Александр Апейкін заявіў, што Котава маглі прымусова, неафіцыйна экстрадаваць з тэрыторыі Турцыі. Кіраўнік міжнароднага аддзелу фонду, былы прадстаўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Анатоль Котаў паляцеў у Турэччыну з Варшавы ранкам 21 жніўня. Ён увесь дзень кантактаваў з сям'ёй і калегамі, але пасля 21:30 сувязь з ім абарвалася. Вядома, што сваякі ўжо падалі заяву ў турэцкую паліцыю і польскае консульства ў Стамбуле. Выданне «Наша Ніва» паведамляла, што Котаў ездзіў у Турэччыну неаднаразова і лічыў гэту краіну бяспечнаю. Напярэдадні беларускі фонд спартовай салідарнасці выступіў з тэрміновым зваротам да міжнародных спартовых і праваабарончых арганізацыяў. У заяве падкрэсліваецца, Анатоль Котаў, вядомы як абаронца правоў беларускіх спартоўцаў, адкрыты крытык рэжыму Лукашэнкі. У Беларусі яго завочна асудзілі на 12 гадоў зняволення, а беларускія і расійскія спецслужбы абвясцілі яго ў вышук. Котаў мае вялікі досвед у дзяржаўных і спартовых структурах, працаваў у МЗС, у адміністрацыі Лукашэнкі, быў генеральным сакратаром Нацыянальнага алімпійскага камітэту, намеснікам дырэктара еўрапейскіх гульняў 2019 у Менску. Пасля падзеяў жніўня 2020-го ён пакінуў Беларусь, далучыўся да дэмакратычных структураў і працягваў дзейнасць у эміграцыі. Фонд спартовай салідарнасці патрабуе ад турэцкіх уладаў тэрмінова расследаваць знікненне Котава і заклікае міжнародную супольнасць праявіць салідарнасць. У нашай студыі ўжо з'явіўся Алесь Михалевич, адвакат і сябра Чэшскай палаты адвакатаў. Алесь, вітаем, дзякуй, што завіталі да нас у студыю. Бачым, што спадар Апейкін, кіраўнік фонду спартовай салідарнасці, ужо каментаваў гэтую справу сёння на радыё «Свабода». Кажа пра тое, што блізкія сваякі лічаць, што Котава маглі прымусова экстрадаваць з тэрыторыі Турцыі. Пры гэтым маглі негалосна, то бок так схвана экстрадаваць. Што гэта значыць? Што гэта за працэдура экстрадыцыі неафіцыйнай альбо і прымусовая да таго яшчэ? Неафіцыйнай працэдуры экстрадыцыі няма. Калі гэтай працэдуры няма, калі гэта не экстрадыцыя, это просто фізічны вываз чалавека. Гэта з Турцыяй магчыма. Турцыя не ёсць дэмакратычнай краінай. Там вельмі часта, напрыклад, калі ты выязджаеш на кацеры, там просто перадаюцца 5 пашпартоў як бы пагранічніку, і ён іх штампуе, ясна, нічога не правярае і так далей. Плюс да гэтага мы павінны памятаць, што ў Турэччыне ёсць свае палітвязні, там свая дастаткова аўтарытарная сістэма, і калі гэта была нейкая дамова са спецслужбамі, спецслужбы такім чынам з сябе здымаюць адказнасць. А ён пакінуў праз такі памежны пераход, вот у яго быў штампік, ягоны пашпарт быў аформлены. Ну і тэарэтычна кожны раз, калі хтосьці перасякае мяжу, яго павінны праверыць. І тэорыя такая, што яны пераканаліся, што гэта ён сапраўды, ён выязджае сам і так далей. Як было на практыцы, ніхто не ведае, і цалкам верагодна, што проста яго вывезлі, што называецца, ў багажніку. Так, і што яшчэ адна версія, што спадар Анатоль Котаў мог быць непрытомны, ці тут турэцкія памежнікі маглі спакойна прапусціць. І, дарэчы, яшчэ адна важная дэталь. Перасякаў ён гэтую мяжу, як сцвярджаюць турэцкія журналісты, з дакументам на падарожжа, польскім дакументам подружным, так? Чаму, выязджаючы з тэрыторыі не краіны еўразвязу, трэба было гэты дакумент паказваць? Як это? Ну, гэта вельмі дзіўна, таму што, наколькі я разумею, в'язджаў ён у Турцыю па беларускім пашпарце, таму што на дакумент падарожжаў патрэбная віза, і гэтыя візы з вялікай доляй верагоднасці ён не афармляў. Таму гэта таксама паказвае тое, што тут все нячыста, і з вялікай доляй верагоднасці ён з'язджаў не сам, не добраахвотна, ці ён быў прытомны, ці ён быў проста пад пагрозай і так далей, гэта ўжо іншая гісторыя. Але тое, што у Турцыі краіна, якая з'яўляецца безвізавай краінай для беларусаў, ну і для палякаў у тым ліку, ці тут няма нейкай супярэчнасці, што трэба візу афармляць абавязкова ў гэты дакумент падружны? Дакумент падарожжа не з'яўляецца сведчаннем польскага грамадзянства. Для польскіх грамадзянаў Турцыя безвізавая. Для людзей, у якіх так званыя
жэнеўскія пашпарты, гэта значыць трэвел-дакументы бежанца, або просто дакумент падарожжаў, як бы Турэччына з'яўляецца візавай краінай, і туды трэба гэтую візу было афармляць. Спадару Алесь, я, можа, трошкі выйду у бок, шырэй дам перспектыву. Першая паралель – это знікненне таксама Анжэлікі Мельнікавай. Амаль паўгады мы нічога пра яе не ведаем. Вось ужо маем другі кейс. Яны чымсьці падобныя, чымсьці адрозніваюцца, на ваше адчуванне? На маё адчуванне яны адрозніваюцца перш за ўсё тым, што я лічу, што з вялікай доляй верагоднасці Котаў гэта рабіў недобраахвотна. Ён мог туды прыехаць добраахвотна, магчыма, ён прыехаў для вядзення нейкіх там перамоваў, для таго, каб пра штосьці дамаўляцца, але з вялікай доляй верагоднасці я не веру, што чалавек можа вось проста так з'ехаць, не паведамляць сябрам, сям'і і так далей. Так? Гэта з вялікай доляй верагоднасці гэта сілавое выкраданне. Ну, у выпадку з Анжэлікай Мельнікавай сваякі і сям'я не змагаюцца за інфармацыю, дзе знаходзіцца, так? Менавіта таму я так і лічу, што я лічу, што у іх ёсць кантакт, з вялікай доляй верагоднасці у іх ёсць кантакт з Анжэлікай, а з Котавым такога кантакту няма. Калі Котава выкралі, чаму яго не адвезлі адразу са Стамбула у нейкі расійскі горад ці адразу ў Менск? Чаму спатрэбілася яго везці тады ў Трабзон і адтуль вось на гэтым кацеры кудысьці вывозіць у бок Грузіі, у бок Расіі, ну, па Чорным моры? Мы ведаем, што не было афіцыйнай экстрадыцыйнай працэдуры. Калі бы гэта працэдура была, гэта працэдура вельмі даўгая, гэта мінімум там 40 дзён, некалькі месяцаў. І мала таго, з вялікай доляй верагоднасці такой экстрадыцыі юрыдычнай яе б не адбылося, бо Турцыя з'яўляецца сябрам Савета Еўропы, у Турцыі дзейнічаюць правілы Еўрапейскага суда па правах чалавека, то есть юрыдычна яго б абараніць было магчыма. Ну і трэба памятаць, што гэтыя маленькія пераходы, калі людзі ездзяць на кацеры, гэта дэ-факта такія мікрадзіркі ўнутры краіны, праз якую нашмат лягчэй можна выехаць, чым выехаць, напрыклад, афіцыйна вылеціць у аэрапорце. У аэрапорце ты мусіш сам падысці, сам даць пашпарт і так далей. Ёсць відэафіксацыя, ёсць пастаянна вельмі шмат камер, на якіх розныя рэчы бачна. На такіх пераходах гэтага ўсяго няма. Чалавек едзець у Турцыю, гэта такі знаны палітык, як, ну, прынамсі, вядомы беларускім службам, як Анатоль Котаў, які атрымаў завочны вырак 12 гадоў зняволення, альбо просты актывіст, які жыве даўно ў Польшы і едзе ў Турцыю пабачыцца з бацькамі. Наколькі для гэтых двух групаў людзей ехаць бяспечна туды, наколькі для іх гэта рызыкоўна? Я бы ввогуле лепш бы туды не ехаў. Калі ўжо кудысьці ехаць, то можна выбраць Албанію або Чарнагорыю, якія для беларусаў з'яўляюцца бязвізавымі, і куды, ў прынцыпе, это краіны, якія ўваходзяць у НАТО, якія імкнуцца ўступіць у Еўрапейскі Саюз. Ну, то есть краіны нашмат больш бяспечныя, чым Турэччына. Таму я бы выбіраў бы больш бяспечныя краіны, чым Турцыя. Спадару Алесь, а вот я зноўку, звяртаючыся да выпадку з Анжэлікай Мельнікавай, шмат было размоваў унутры дэмакратычных сілаў, сярод эміграцыі, агулам палітызаванай за мяжой беларускай, пра то, якія памылкі, вось, каб больш нам на гэтыя граблі не наступаць, так, і звязаны з кадрамі, так, якія кіруюць фактычна, так, там, дэмакратычнымі сіламі, з лідарамі. У выпадку вось з Анатолем Котавым, што не спрацавала, якое правіла? Няўжо это так все банальна, што ў Турцыю проста вот ён, не прыняў да ўвагі просто всю адказнасць. Ездзіў ён туды і раней, як вядома. Да, і вы ж таксама і чалец рады каардынацыйнай, і там узначальваеце камісію па этыцы, так? Чаму вось урок з Анжэлікай Мельнікавай не навучыў беларускіх палітыкаў? Вельмі цяжка сказаць. Я думаю, што перш за ўсё галоўная парада. Нельга верыць беларускім уладам. Любыя гаранты, якія будуць выстаўляцца беларускімі ўладамі, гэта не гаранты, яны могуць быць у любы момант парушаныя, і проста ім нельга верыць. Што датычыцца Турцыі, ну то я сапраўды здзіўлены. Я лічу, што гэта настолькі зразумела, што калі ты з'яўляешся тым, каго Лукашенко называе предатель, это горшым апозіцыянер. Бо як бы такія людзі, як мы в апозіцыі там з 90-х гадоў, і мы ніколі не былі часткай рэжыма. І на нас як бы нашмат меншая, скажам так, злосць і увага, чым на тых людзей, якія, як лічыць Лукашенко, яму здрадзілі. Здраднікі, якія сышлі з сістэмы. І гэтым людзям я бы проста раіў быць бы вельмі абачлівымі і вельмі асцярожна перасоўвацца па-за межы Еўрапейскага Саюза. Гэта удар па латушку?
Не ведаю, ці гэта удар па латушку, бо яны, наколькі я ведаю, яны дастаткова даўна ўжо не супрацоўнічаюць, і мы ведаем, што спадар Котаў не быў прыхільнікам ані латушкі, ані Ціхановскай, так? Але як бы гэта не мае вялікага значэння, таму што мы разумеем, што для кансалідацыі унутранай лукашэнкаўскай сістэмы пакараць любога здрадніка гэта вельмі важна і гэта вельмі сімвалічна. І як бы гэта пакаранне проста чалавека, які быў унутры сістэмы і здрадзіў. Гэта проста сігнал, калі вы такое будете рабіць, у нас даўгія рукі, мы вас знойдзем дзе заўгодна. Прытым, на вялікі жаль, гэтае знаходжанне адбываецца выключна праз асабістую неабачлівасць і праз асабістыя памылкі чалавека. Але той факт, што, напрыклад, Анжеліка Мельнікава была грамадзянкай Польшчы пры гэтым, так? І мы дагэтуль не ведаем. Ну, то бок, это ўжо узровень, скажам так, это злачынства, ён павышаецца, так? Ці гэта як беларускія грамадзяне першасна, і беларуская дзяржава можа рабіць з імі што захоча. Але мы не ведаем пра спадарыню Мельнікаву, ці гэта было добраахвотна, ці не было добраахвотна. Так, наколькі гэта было добраахвотна. На вялікі жаль, пра гэта ў нас няма вялікай інфармацыі, і на вялікі жаль трэба таксама сказаць, што чалавек мае права як бы паехаць у Беларусі, супрацоўнічаць з Лукашэнкам і так далей, як бы у гэтым само па сабе гэта не нясе аўтаматычна нейкага злачынства. Але калі гэта ёсць выкраданне чалавека, прымусовы вываз яго праз мяжу, гэта безумоўна не проста злачынства, это злачынства вельмі сур'ёзна. Алесь хацеў звярнуцца да інтэрв'ю на Еўрарадыё, якое вы давалі некалькі дзён таму, казалі пра тое, што беларускія спецслужбы могуць адсачыць вашыя маршруты, напрыклад, калі вы карыстаецеся такімі сервісамі, як Booking.com, бранюючы нейкія гатэлі. А таксама, напрыклад, калі лічыць, што беларускія службы маюць доступ да авіялініяў, і вы набываеце квіткі праз буйныя нейкія авіякампаніі, то гэта інфармацыя таксама можа быць для іх дасяжная. Як так атрымоўваецца? Гэта паўсюль, дзе ёсць сістэмы, якія зрабіў чалавек, нейкія людзі да гэтай сістэмы маюць доступ. Было б дзіўна, калі бы спецслужбы не мелі доступ да сістэмы рэзервацыі авіябілетаў, або калі б немагчыма было бы праз той жа Booking даведацца, хто і дзе зрабіў рэзервацыю. На вялікі жаль, як бы так працуе глобальны, скажем, сусвет, што калі дзесьці пра вас эта інфармацыя ёсць, да гэтай інфармацыі можна атрымаць доступ. Да некаторай з гэтай інфармацыі доступ атрымаць цяжэй, таму я, напрыклад, раю сваім кліентам лятаць лоукостерамі, лятаць таннымі авіялініямі, таму што яны в межах эканоміі не дзеляцца з вялікімі сістэмамі рэзервацыі квіткоў, яны не дзеляцца сваёй інфармацыяй. Таму трэба індывідуальна правяраць праз Ryanair, Wizz Air, там EasyJet і так далей, праз іншыя лініі. В той час, калі вы, напрыклад, набываеце білет на Люфтганзу і аўтаматычна становіцеся бачныя фактычна любому чалавеку, які да гэтай сістэмы падключаны. У меня еще такое пытанне, спадар Олесь. Как вы и сказали, с 90-х вы в оппозиции, так, и мы памятаем так эту историю, яким чином вы з СІЗА КДБ фактично утекали, так, и нібыта подписали нават паперу пасля гэта агучылі аб супрацоўніцтве, так. Вот гэтае апошняе магчымае, калі это было сапраўды так, выкраданне Котава фактычна, прымусовае, так, і вываз, так, яго з Турцыі у Беларусі кудысьці там. Яно нам кажа пра нейкую эвалюцыю беларускага рэжыма, так, уладаў у нейкі бок, ці все-таки гэта тое, што ў іх было закінутая вуда ўжо даўно, да, уже там пару год таму нам трэба было б дастаць хоць пару чалавек багажніку, ці як, памятаеце, Гайдукевич пісаў, да, прывозіць сюды Беларусь. Ці это вот яшчэ тая гісторыя, ці все-таки сілавікі і агулам рэжыму Беларусі вот пераходзіць на новую некую стадыю, так, сваёй агрэсіўнасці, так, і расправы з апанентамі? Не думаю, што гэта нейкая звыш новая стадыя. Можам сабе ўявіць, што ёсць сотні людзей, якія штодня працуюць і атрымліваюць кожны месяц заробак. У іх ёсць бюджэт на замежныя паездкі, у іх ёсць бюджэт на інфармацыйныя аперацыі і так далей. Так? І было б вельмі дзіўна, калі б гэтыя сотні людзей, калі яны штодня працуюць, калі б у іх не было ніякіх вынікаў. Вот давайте шчыра скажам, што калі ёсць сотні людзей, якія штодня займаюцца нейкай справай, а гэтыя людзі, на вялікі жаль, за нашыя з вами грошы, за грошы беларускіх падаткаплацельшчыкаў займаюцца вот такой вот, цяжка нават ахарактарызаваць чым, выкраданнем людзей, падтрыманнем камунікацыі. Я таксама пра гэта казаў на Еўрарадыё, што калі на вас выходзяць, пачынаюцца шантаж, пачынаюць пагражаць сваякамі, там, і вы пра гэта не гаворыце ў прэсе, вы пра гэта не пішаце ў сваіх сацыяльных сетках, вы таксама
в нейкім сэнсе ім дапамагаеце. Таму што гэтая атмасфера страху, гэта тое, што вы пайшлі проста на нейкую нават мінімальную камунікацыю, паперапісваліся з гэтымі людзьмі там у тэлеграме або ў WhatsApp, гэта ўжо для іх сігнал, што з вами можна працаваць, і з 10 такіх, як вы, яны знойдуць аднаго, з кім можна далей падтрымліваць кантакт, ну і будуць вось гэтыя людзі па выніках, або тыя, каго выкрадуць, або тыя, хто добраахвотна вернецца ў Беларусь і пасля пры ўсіх гарантыях, напрыклад, сядзе ў турму і будзе пакараны, нягледзячы ні на што. Так ёсць, так ёсць. Дзякуй вялікі за гэтую размову і за гэтыя парады. Алесь Михалевич, адвакат, сябра Чэшскай палаты адвакатаў, быў у нашай студыі. Яшчэ одна тэма. Так, давай. На адной з заправачных станцыяў у Глыбокім з'явіўся незвычайны арт-аб'ект. Гэта барон Мюнхгаузен. Як выглядае такі помнік, паказаў адзін з карыстальнікаў інтэрнэту, а мы можам паглядзець далей без каментара. У студии Белсат ставим кропку. Больше информации в нашем телеграм-канале. Читайте и подписывайтесь, коли для вас это беспечно. Теперь пропонуем спадарству огляд публикаций из наших социальных сеток. Белсат онлайн. Праз імгненне вашей увазе. Нішто не зраўнуецца з гэтым адчуваннем, так кажуць баварцы пра незвычайныя скачкі на валах. Акрамя скачак, падзея таксама ўключае традыцыйны парад і святочны намёт з музыкай і півам. Як незвычайна адпачываюць жыхары Баварыі, можна паглядзець у інстаграме Белсату. Вашай увазе відэа нашых калегаў. На сённяшні дзень самай зразумелай, але яшчэ не да канца прынятай версіі ёсць думка, што на каўшы намаляваны каляндар. Гэта 12 месяцаў альбо 12 знакаў задыяка ў народнай інтэрпрэтацыі. Калі палічыць, то на месцы блізнятаў якраз размешчаны выява двух чалавек. На месцы знаку казярога намалявана фігурка казла. І хаця іншыя вобразы не супадаюць са звыклай нам затаякальнай сістэмай, версія пра каляндарнае значэнне пакуль што дамінуе. Спадарства, гэта быў ролик з нашых сацыяльных сетак пра коўш. Тимофей Кудович вам падрабязней это распавёл. Спадзяюся, што яшчэ баварскія скачкі мы пабачым в нашым эфіры. Абавязкова пабачым. А як вы думаеце, які гістарычны артефакт у Беларусі лічыцца адным з самых незвычайных? Аказваецца, вось гэты драўляны коўш, або як у народзе традыцыі яго яшчэ называюць карэц. У гэтым каўшы, як вам зараз мы ўжо паказалі за шмат розных, але тым не менш, да наступнай тэмы спадарства у нашым эфіры Белсат онлайн. Калегі не чуюць. Калегі нашыя, да, не хочуць нам падказаць, тым не менш. Пра ўспенне хацім вам распавесці. Трэба не толькі бульбу капаць у гэтыя часы, але і жыта спросам прыбіраць, каб палі засталіся чыстымі перад восенню, бо гэта было свята падзякі за ўраджай і сімвал завяршэння лета. Падрабязней пра гэта расказаў наш калега Віктор Шукіловіч у праграме «Раніца з Белсатам». Пра тое, што зараз будзе халадаць, сведчаць і буслы, якія гэтую парою адлятаюць у вырай, а перад гэтым збіраюцца групкамі і сілкуюцца на доўгую дарогу. Яшчэ кажуць, што яны саймікуюць. Вось гэтае слово адносіць нас да часоў Вялікага княства Літоўскага, калі таксама збіралася шляхта групкамі. Але слова можна ўжываць і ў сучасным кантэксце. Моладзь, да прыкладу, якая збіраецца ў клуб, у бар ці на дыскатэку, ну, яны ж таксама саймікуюць. А вы ўжо выкапалі бульбу? Ці толькі вашыя суседзі пакуль? Ха-ха-ха-ха! Як сабраць дзіця ў школу за 350 рублёў? Спойлер ніяк, але беларускія чыноўнікі мяркуюць, што гэткай сумы дастаткова, а бацькі ж распавядаюць пра зусім іншыя выдаткі. Віктор бы даў рады сабраць. Ці дапамагае самая сацыяльна арыентаваная дзяржава сем'ям з дзецьмі? Як выглядае сітуацыя ў суседзяў? У гэтых пытаннях разабраўся вядоўца праграмы «Атмасфера» Александр Кнырович. Самы цікавы момант для вас падрыхтавалі працаўнікі стужкі Белсату ў Фейсбуку. Беларускія чыноўнікі заявілі, што паводле іхніх падлікаў, робячы неабходныя пакупкі да школы, можна ўкласціся ў 350 рублёў.
чым моцна раззлавалі беларусаў. Тык-ток поўніцца ролікамі бацькоў, і там лічбы зусім іншыя. Яны значна бліжэй да 1000 рублёў, прыкладна траціны сярэдняга беларускага заробку. Ці дапамагае самая сацыяльна арыентаваная дзяржава? Ну так, але не ўсім. Шматдзетным вылучылі 139 рублёў на дзіця. І ўсё. Пры гэтым у зусім не сацыяльна арыентаванай Польшчы, дзе гэтым пытаннем асабіста не займаецца Качанова, такая дапамога да школы складае ў эквіваленце амаль 250 рублёў. Спадарства, напрыканцы нашай праграмы нарэшце тая самая Баварыя, нямецкая атмасфера, скачкі на валах, музыка і фестываль піва. Непаўторная эмоцыя, як сказалі немцы. Вашай увазе. На гэтым у нас усё, шановныя калегі і гледачы. Дзякуем вялікі вам за каментары, упадабанні, ваши лайки. З вами працавалі Віталь Бабін, мой калега Алесь Залеўскі. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.